Добрага дня, спадарства! Меня клічуць вінаград, і гэта ж вінаград. Тут я вам буду распавядаць пра падзеі Беларусі і свету, якія нейкім чынам мяне зачапілі. Пагналі! Так, вінаград, а дзе ты ўвесь гэты час быў? Спытаеце вы. Прайшло 4 тыдні, а выпускаў няма. Ну, на то ёсць дзве прычыны. Первая причина. Тут, калі вы не заўважылі, у нас выбары скралі. Зноў. І дырэктар сказаў, што замест нас цяпер будуць навіны. А вторая. Іду я сабе па гораду Беразіно 9 жніўня, нікога не чапаю. Выходжу на цэнтральную плошчу прыкладна ў 8 вечара. Гляджу, 3 міліцыянты стаяць. Пайду, думаю, павітаюся і спытаю, як служба. Логично. Не правда ли? А мяне чамусьці бац і затрымалі. Пазней у судзе высветлілася, што затрымлівалі мяне начальнік Бярэзінскага РАУС Заяц Андрэй Михайлович і яго намеснік Шышкевіч Павел Віктарович. Гэтыя цудоўныя людзі сцвярджалі, што я удзельнічаў у несанкцыянаваным мерапрыемстве, размахваў сцягам, спачатку 2-3 хвіліны угаворваў іх перайсці на бок народа і выкрыкваў лозунгі, а потым яны 2 хвіліны угаворвалі мяне сысці і толькі потым затрымалі. За гэта ўсё суддзя Пенкрат дала мне 15 сотняў. А калі я выйшаў з изолятара ў Жодзіна, мне даслалі відэа майго затрымання. Давайце паглядзім, як гэта было на самой справе. Куда идешь? І што ж мы ўбачылі? Сцягам я не размахваў, мерапрыемства яшчэ ніякага не было. Ад майго з'яўлення на плошчы да затрымання прайшло 15 секунд. Хочацца нагадаць спадарам Зайцу і Шышкевічу, што ў тых, хто хлусіць у судзе, знікае эрэкцыя. Таму ў наступны раз, калі дойдзе да справы, вы будзеце сябе ўяўляць вось гэты твар. А зараз пяройдзем да навінаў. У нядзелю па ўсёй краіне прайшлі ўжо традыцыйныя маршы прыхільнікаў пераменаў. І зноў сотні тысяч людзей на вуліцах, і зноў дэманстранты спаборнічаюць адзін з адным у крэатыве, і зноў нейкія істоты ў масках затрымліваюць людзей. Але мы ж беларусы, таму да гэтага ўжо прызвычаіліся. Але да таго, што ўзброеныя людзі заганяюць мірных дэманстрантаў у ваду, яшчэ не. Дзякуй Богу, побач былі ратавальнікі, і яны не далі нікому патануць у халоднай вадзе, а адвезлі ўсіх на іншы бераг. І што вы думаеце, далей было? Ім далі прэмію? Можа, медаль? Не, гэта ж Беларусь, дзедка. Іх усіх пасадзілі за краты. Яшчэ раз, ратавальнікаў пасадзілі за краты за тое, што яны ратавалі людзей. What the fuck is this? А далей што? Афіцыянтаў будзем арыштоўваць за тое, што яны прыносяць ежу. Цырульнікаў будзем арыштоўваць за тое, што яны стрыгуць людзей, а назіральнікаў будзем арыштоўваць за тое, што яны назіраюць за выбарамі. А не, пачакай, дырэктар. Назіральнікаў уже і так арыштоўваюць. Александр! Александр, давайце больш пекла! Тады мы хутчэй пераможам. Давайте трошки адыдзем ад навінаў нашай любімай радзімы і паглядзім, што там на загніваючым захадзе. Французскі пенсіянер падарваў дом, спрабуючы забіць муху. Get out of here. That's the most persistent fly I've ever seen. Спакойна, спакойна. З нашым мужчынам усё ў парадку. Ён толькі пашкодзіў руку. Было як? Жыў сабе наш француз і гора не ведаў, але ў яго ў доме завялася муха. А паколькі жыў ён у французскай вёсцы, а не ў нашай, мух ён лупіў не скручанай газетай «Савецкая Беларусія», а электрамухабойкай. Таму іскра і бац! Выбухнуў няспраўны газавы балон. У
У выніку даху ў дома больш няма, а ў пенсіянера апёк рукі. Тут я, напэўна, павінен зрабіць нейкую выснову, але я не ведаю, якую. Прагрэс гэта, канешне, добра, але з электрамухабойкай вось як атрымалась. Добра, што ўсе жывыя. Паехалі далей. Ну, нарэшце мы насабіралі дастатковую колькасць гадкіх каментаў для вашай любімай рубрыкі. Абяцалі – робім! Сергей Адамович піша: «Виноград, ты на куриным-то стримы не веди, по существу момента выступай». Кто напаленный? Я напаленный? Smoke weed every day. Smoke weed every day. Сергей Семенов пише: «Продался». Так, директор, я не зразумел, чему я так замало продался? Владимир Турончик пише: «Хоть ты и молодец, Виноград». Да, я молодец. Смотрю тебя постоянно, но раз уж нет гадостей для рубрики, лови. У тебя мебель некрасивая, у кота батарейки сели, лапкой не машет, ну или не махает. И на 9-й минуте 10-й секунде какой-то раздолбай задел твои декорации. Кстати, мы соседи, я из Борисова. Владимир, кот просто адпачываў. Цяпер будзе працаваць до конца выпуску. Мэбля у мяне шыкоўная, а вось той, хто закрануў дэкарацыі, ужо пакараны. Никогда, никогда еще никто не грубил мне так, как ты. Ольга Остапчук пише: «Нечем заняться, давай бредятину в массы. Платят, нужно отрабатывать». Вольга, ратуйте. Директор трымае ў закладніках мою сям'ю. Филипп Доре. Вы смотрите блогер Козлик. Ну, не ведаю, Фил. Ты про гэта, что ли? А по-моему, клёва. На гэтым усё. Пішыце вашыя гадкія каменты, калі вы, вядома, глядзіце мяне на Ютубе. Галоўная навіна мінулага тыдня. Прыгоды Марыі Калеснікавай на мяжы. У панядзелак заявілася інфармацыя, што яна знікла. Раніцай аўторка пачалі хадзіць чуткі ў садсетках, што яна ўжо ва ўкраіне. У абед Лукашенко пачаў распавядаць, што яна хацела ўцячы да сваёй сястры, але яе затрымалі памежнікі. А вечарам таго ж дня яе паплечнікі распавялі, што ёй прыйшлося пайсці на крайнія меры, каб застацца ў Беларусі. Яна парвала пашпарт. А зараз Марыя ўжо ў СІЗА. І ў мяне тут толькі адно пытанне. Навошта было распавядаць гэтую байку пра тое, што яна хацела ўцячы да сястры? На двары 2020. Працаваць так, як у 90-е, ужо не атрымаецца. Дырэктар, а як ты лічыш, хто цяпер у Беларусі самы крэпкі арэшак? Калеснікава? А Рыгоравіч тады хто? Млявы змей? Люблю скончваць гэта ж вінаград чымсьці добрым, таму вось вам пазітыўныя навіны. Еду я ў нядзелю дадому з Мінску, а жонка мне і кажа: «Паша, дзверы ў кавярню разбілі». Блін, думаю я, усё ж было так клёва. На шматтысячных мітынгах не было дагэтуль ніводнай разбітай вітрыны. Мы былі прыкладам для ўсяго свету. Да не, кажа жонка, гэта мянты разбілі. На наступны дзень у гэтай кавярні бескаштоўна замянілі дзверы, а на ўходзе ўтварылася чарга. Прям традыцыя нейкая. Беларусы, респект. А вось вам іншая гісторыя. Міліцыянты выклікалі машыну МНС, каб тыя знялі сцяг паміж шматпавярховікамі. Тыя прыехалі, расправілі сцяг і спусціліся на зямлю. МНС. Респект. А вось вам фота легендарнага двара на Чарвякова, дзе кожны дзень выходзяць людзі. З гэтага ўсяго мы можам зрабіць выснову, што Беларусь жыве і дабро ўсё адно пераможа. На гэтым усё.
Будьце пільныя з электрамухабойкамі, ратавальнікам мая павага і памятайце, галоўнае не беларускі пашпарт, а Беларусь вось тут. Пека!